Творчая коллаборация и пераемность поколения – все это увасобил творчий вечер могилевской письменницы Рымы Сорыной и выхованцев могилевской детячей школы мастацтву номер 7. Отрымалась уникальная вечерина, где объединялись молодость и опыт. Гэтым годом магілёўская паэтэса Рыма Сорына, больш вядомая як Серафіма, выпустила 6-й сборник вершаў, а прэзентацыю выдання, як і мае быць, вырашыла правесці ў крузе добрых знаёмых і такіх жа творчых людзей. Ідэю падтрымала магілёўская дзіцячая школа мастацтву нумар 7. Праект, які зладзілі на базе магілёўскай абласной бібліятэкі імя Леніна, атрымаўся беларускамоўным і цалкам аўтарскім. На частку твораў была пакладзена музыка, а частку дэкламавалі навучэнцы тэатральнага аддзялення 7-й школы мастацтваў. Кожны нумар раскрываў розныя моманты з жыцця і творчасці Рымы Сорынай. І атрымалася сапраўдная літаратурна-музычная вечарына, натхненне да якой дала наша прыгожая Беларусь.